Вось яна, не дайце ёй уцячы, адрубіць ёй галаву! Усё яшчэ зачынена. Але ты ўжо і так звонку. Вось, пераканайся сама. Не ўпускайце яе! Адсячы ёй галаву! Аліса, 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 Аліса. Будь ласкавая, зверні увагу і перакажи урок. Аліса, пра што ти кажаш? Вусень? Дзеля ўсяго святога. Аліса, Што ж, хадзем. Час гарбаты. Конец. Вытворчасць Уолт Дисней. Ролі виконували Аліса Кетрін Бамонт, звар'яцелы капялюшнік Эд Уин, Вусень Ричард Гайден, Чашырскі кот Стерлінг Галлоуэй, Сакавіцкі заяц Джерри Колонна, Каралева чырваў Верна Фелтон, Морж Цясляр Траляля і Труляля Пэт О'Маллі, Белы трус і Дадо Билл Томпсон, сястра Алісы Хедер Энджел, Дзвярная ручка Джозеф Кёрнс, Гіль Лары Грэй, Птушка на дрэве Куіні Леонард, Кароль чырваў Дынк Траут,